Рабочий дзень загадчыцы Цюрлёўскага фельчарска-акушэрскага пункта Дар'і Стэфановіч распісаны па хвілінах. На пачатку амбулаторны прыём пацыентаў. Штодзённа каля 20 чалавек завітваюць на ФАП па самых розных пытаннях. Адным патрэбна выпісаць рэцэпт і памераць ціск, другім паставіць дыягназ і прызначыць лячэнне, іншым выканаць урачэбныя прызначэнні і накіраваць да вузкіх спецыялістаў. А яшчэ пры кожным зручным выпадку нагадаць пра дыспансерызацыю. Да таго ж, медик повинен быть и добрым психологом. Работа в селе меня очень привлекает. И трудности, уже, наверное, я с ними смирилась и приняла их. Люди здесь отзывчивые, добрые, они в какой-то момент даже готовы прийти мне на помощь, да, и я бы сказала, что они приходят не только за медицинской помощью, а иногда нужна какая-то психологическая им поддержка, помощь. На участку Дар'і Стэфановіч больш чым 2000 дарослых і дзяцей. Пацыенты нярэдка выклікаюць свайго доктара і на дом. Здараюцца выпадкі, калі патрэбна аказваць і неадкладную дапамогу. А ў звыклым распарадку патранаж інвалідаў першай групы, адзінокіх і адзінока пражываючых грамадзян, дзяцей да года. Часты госць загадчык ФАПа і ў дзіцячым садзіку. Фельчар праінфармуе сяльчан і пра прыезд перасоўнага медыцынскага комплексу, арганізуе прыём вузкіх спецыялістаў на месцах. Хорошие золотые руки, придешь всегда, во-первых, не то, что пришла давление по мере можешь идти, она и поговорить, и про семью, и про все. Вот человек на своем месте получается. Вот если бы все такие были, так у нас медицина была бы на самом высшем уровне. И дети сюда идут с удовольствием, и старики, и взрослые, все сюда обращаются. В город особенно никто не ходит. Здесь, во-первых, и кровь приезжают применять, она обзвонить кого надо, и все. Лор приходите, тоже обзваниваете, кто обращался. Всегда люди идут с удовольствием сюда. Усе запісы цяпер заносяцца ў цэнтралізаваную інфармацыйную сістэму аховы здароўя. Папяровыя картачкі пераводзяцца на электронныя носьбіты. І цяпер не трэба турбаваць работнікаў паліклінікі, каб даведацца пра вынікі аналізаў ці заключэнне пасля атрыманага лячэння пацыенту ў стацыянары. А яшчэ загадчык ФАП адзначае, што і бытавыя умовы для наведвальнікаў і медперсаналу створаны адпаведныя. У нас сделан свежий ремонт, заменена вся мебель на свежую. Мы максимально оснащены всем оборудованием, проведено отопление, центральное водоснабжение. Есть кабинет здорового ребенка, смотровой кабинет. Также сделан отдельный кабинет приема и процедурный кабинет, где выполняются врачебные назначения. У свой час Дар'я Стэфановіч закончыла маладзечынскі дзяржаўны медкаледж, атрымала спецыяльнасць фельчара-акушэра, памочніка ўрача. Працоўную біяграфію распачала ў Валожынскім раёне, а потым з сям'ёй пераехалі ў Маладзечна. Падчас дэкрэтнага водпуску Дар'я вучылася ў Белдзяржуніверсітэце, атрымала вышэйшую адукацыю і дыплом спецыяліста па сацыяльнай рабоце, але выбрала медыцыну. І вось ужо 6 год яна дапамагае сваім пацыентам падтрымліваць здароўе. А каб яно не падводзіла, фельчар не стамляецца нагадваць усім і кожнаму нескладаныя правілы актыўнага долголетия. Я бы рекомендовала людям в первую очередь не заниматься самолечением, а вовремя обращаться к докторам. Также своевременно мы сейчас вообще вызываем максимально проходить диспансеризацию, не игнорировать это, сдавать всевозможные, проходить анализы, проходить узких врачей, да, лора, терапевтов и остальных. Флюорографию также не игнорировать, проходить. И здоровый образ жизни, конечно же, избегать, исключить вредные привычки, да, отказаться от них. И мы лучше предупредить, да, чем потом лечить. Алла Маркелова, Дмитрий Опятенок, МКТБ.